Ад Лукашэнкі адварочваецца нават Паўночная Карэя. Лукашенко раскрыл планы оппозиции. Нападение на Беларусь с оружием в руках. Не то с Украины, не то с Польши. Путин павіншаваў, але грошай не даў. Патрыятычная купель у Гомлі. БРСМ зладзіў выбары ў Карабах. Вітаем, сябры, у наш чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. У пятніцу 17 студзеня Лукашенко сабраў нараду па пытаннях знешняга гандлю. На першы погляд нічога дзіўнага. Колькі ён тых нарадаў збірае? Але цікавы склад удзельнікаў. Адзначым, нарада па пытаннях знешнегандлёвай дзейнасці. А удзельнічае ў ёй дзяржаўны сакратар Савета бяспекі Александр Вальфович, міністр абароны Віктор Хрэнін, старшыня камітэта дзяржбяспекі Іван Черчилль і міністр па надзвычайных сітуацыях Вадзім Сіняўскі. Гледзячы на такі склад, узнікае пытанне, што там рабілі прэм'ер Роман Галоўчынка ды кіраўнік Нацбанку Павел Калаўр. Агульны пасыл Лукашэнкі быў такі: пракляты захад не хоча з намі гандляваць, і не трэба. Мы пойдзем на ўсход, дзе нас даўно чакаюць за раскрытымі абдымкамі. Мы имеем 4 или 5 приглашений восточных государств, начиная от Пакистана, Индонезии, Северной Кореи и других, предложением встретиться на высшем уровне и обсудить вопросы нашего сотрудничества. Асабліва чакаюць у Сірыі з Афганістанам, ды яшчэ ў некаторых краінах. Непростая ситуация в обоих государствах. Я не называю другие африканские государства, чтобы тут наши соколы не налетели на них и не начали давить. Но десяток государств, которые с удовольствием готовы с нами сотрудничать. Нам это надо? Надо. Але пакуль тыя сокалы, то наляцела сястра Кім Чен Іна і абвергла Лукашэнку. Па яе словах, такой прапановы ад Паўночнай Карэі не было. Это Лукашенко ўжо 2 гады як робіць спробы дабіцца сустрэчы з кіраўніком Паўночнай Карэі. Але ён яшчэ не вырашыў. Відаць, не хоча з дыктатарам сустракацца. Бо па колькасці ўведзеных санкцый рэжым Лукашэнкі абагнаў Судан, Конга, Сірыю, Паўночную Карэю. Яшчэ Піран дагнаць, і можна з самой Расіі пацягацца. Магчыма, у Паўночнай Карэі пакрыўдзіліся на выказванне Лукашэнкі ў адрас карэйскіх вайскоўцаў, якія той выказаў у інтэрв'ю BBC ў кастрычніку. Вы говорите про Северную Корею, где Корея, где Беларусь. Путин никогда передо мной не ставил такой вопрос о том, чтобы мы увязались в эту драку. Маўляў, дзе Карэя, а дзе Беларусь? Вось карэйцы паказалі яму месца. Улічваючы, што зрабілі это вуснамі жанчыны, атрымалася слаўная плявуха. Наведваючы на мінулым тыдні мотавелазавод, Лукашенко ў чарговы раз раскрыў планы беглых, як грэбліва называе беларусаў, што пакінулі краіну. Совет Безопасности Беларуси заявил о том, что у них есть планы, у наших беглых, нападения на Беларусь с оружием в руках. Не то с Украины, не то с Польши. Милости просим, попробуйте. Як яшчэ мапу не паказаў, то мы вам пакажам. На думку Вальфовіча, зойдуць яны адначасова з Украіны і Польшчы, захопяць Маларыту, прывязуць туды Ціхановскую і аб'явяць прэзідэнткай. Раздадуць людзям пашпарты, ужо ж надрукавалі, пазавуць ад іх імя НАТО, і ўсё, пішы прапала, захопяць Беларусь. Вось толькі чаму ў іх галовах не ўкладаецца, што Украіна колькі вось просіць дапамогі, не хоча НАТО з Расіяй ваяваць, а Ціхановская папросіць і адразу захоча. На адным з тэлеграм-каналаў з дапамогай штучнага інтэлекту нават уявілі, як гэта будзе адбывацца. Ведае нешта і заронак. Ведется активная подготовка боевиков для так называемой белорусской освободительной армии. С привлечением специалистов украинских и западных спецслужб и спецподразделений осуществляется военно-диверсионная подготовка членов различных экстремистских формирований, состоящих из белорусских радикалов. Экстремистские формирования на Украине рассматривают возможность захвата одного или нескольких приграничных районов Беларуси. Але ў Лукашэнкі тут же саспеў новы план – пасварыць беларусаў з палякамі ды літоўцамі. Маўляў, да що ім зброю? А яны у вас Вільню ды Беласток захопяць. Литовцы наелись белорусов. Там же националисты наши приехали, спасибо им, и начали уже рассуждать о том, что Вильна и прочее – это белорусские города. Литовцы не знают, что с нашими беглыми делать. К этому идут поляки. Белостокчина – это беларускія землі. Усё это было б смешна, але ж там сярод некаторых дзеячаў могуць знайсціся і тыя, што лічаць так, як Лукашенко. І
І путінська прэс-служба крыху супярэчыць лукашэнкаўскай. Прэс-служба Лукашэнкі заявіла, што Пуцін патэлефанаваў Лукашэнку і павіншаваў яго са святам хрышчэння. Крамлёўская ж дадае, што Пуцін пажадаў Лукашэнку поспехаў на выбарах. Відаць, Лукашенко і так ведае, хто выйграе яго ж выбары, таму нават публікаваць гэта не сталі. Павіншаваць то павіншаваў, а вось грошай не даў і нават не паабяцаў. Нават Кітай не прымае Лукашэнку да выбараў, хоць нядаўна яшчэ Лукашенко анансаваў сваю паездку туды да выбараў. Атрымалася, хочаш насмяшыць Бога, паведамі яму пра свае планы. Можа, здароўе не дазваляе? У гэтым годзе ён нават у палонку не акунаўся. Зусім баіцца голас страціць. Затое па ўсёй Беларусі купелі былі зладжаны як належыць. Вось у глубокім мясцовы бацюшка сам прыклад паказаў. І дзяцей сваіх таксама заахвочвае. А па ўсёй краіне на ахову купеляў задзейнічалі міліцыянтаў. Гэта ім трэніроўка перад так званымі выбарамі. Пільнуюць, каб святы дух не выскачыў раней часу, як бацюшкаў сын з вады. Пільнуюць, як належыць, з дручкамі, кайданкамі, рацыямі ды аўтаматамі. А ў Гомлі наогул патрыятычную купель зладзілі. У патрэбных колерах. У такой святы дух можа і на колькі дзён затрымацца. І галоўнае, боўтайся ў вадзе не хачу. Ніхто ніякіх грошай не патрабуе. Но калі хочаш па-крутому, то трэба ехаць у Расею, бліжэй да Масквы. У Падмаскоўі адзін з загарадных клубаў прапанаваў незвычайную праграму для святкавання хрышчэння з максімальным камфортам. У праграме купанне ў палонцы, выступ казачага хору, святочны малебен, крыжовы ход і сагравальныя напоі. У мінулым годзе там удалося сабраць да 200 удзельнікаў, таму сёлета кошт паслугі падвысілі да 4000 рублёў. Для гасцей прадугледжаныя цёплыя перапранальні, лазня на беразе і дзяжурства хуткай дапамогі. Усё для камфорту. Аднак руская праваслаўная царква крытыкуе камерцыялізацыю хрышчэння. Там паведамілі, што галоўнае удзел у малебне і прыняццё святой вады, а не камерцыйныя паслугі. Царква выступае супраць камерцыі, а сама эту камерцыю праводзіць. Свечкі трэба купляць толькі ў іх. Гэта абурыла аднаго з жыхароў Владзівастока, якому адмовілі паставіць у царкве ўласную свечку. Пакрыўдзіўся ён, угнаў джып, ды і пратараніў браму царквы, якая яшчэ і стаяла на плошчы змагароў рэвалюцыі. Калі ж яго стала затрымліваць паліцыя, то ён ледь не збіў паліцэйскага. Мужчына ўцёк з месца здарэння, але пасля яго ўдалося затрымаць. Тараншчыкам аказаўся былы супрацоўнік следчага камітэта Расеі, які пайшоў на пенсію ў званні падпалкоўніка юстыцыі. А ў Мазыры Гомельскай вобласці папа паклікалі, каб ён асвяціў новую бэльку для моста. Паколькі мост шырокі, то бэлька тая велічэзная, і бацюшка вырашыў асвяціць яе на хаду, каб кожнай частцы хоць кропелька святой вады дасталася. Але служака культу заўважыў, што яго здымаюць на тэлефон з бліжэйшае аўто, то вырашыў заадно лінуць святой вады і на іх. А раптам нячыстая сіла ў людзей усялілася. І гэта вельмі добры бацюшка патрапіўся, а мог жа і кадзілам па лабавым шкле махнуць, як суровая кузбацкая прадавачка. Украў злодзею як раме нейкую ежу, а заадно і патэльню прыхапіў. Відаць, каб падсмажыць было на чым. Але пільныя вочы жанчыны вылічылі злодзея, дагнала яна яго і адмяцеліла той патэльняй. Праўда, пасля прыйшлося выбачацца. По данному инциденту я хотела бы принести извинения за то, что ответила агрессией на агрессию. Цяпер злодзей 100 разоў падумае, перш чым патэльню красці. Вось каб яна яшчэ так тых,
хто галасы на выбарах крадзе. Дарэчы, пра выбары. У Карабах лукашэнкаўцы, а менавіта БРСМаўцы, правялі гульню ў выбары. Не ў Карабаху, які нядаўна адваяваў Азербайджан, а ў вёсцы Карабэй Глыбоцкага раёна. Там са школьнікамі згулялі ў выбары. З дзецьмі прайшлі ўсе этапы выбарчай кампаніі, ад рэгістрацыі ініцыятыўных груп да падліку галасоў. Камусьці нават пашчасціла пабыць кандыдатам або нават старшынём выбарчай камісіі. І нават скрыня для галасавання была сапраўдная, з лагатыпам цяперашняй прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Але якое тут дзіва? Лукашенко яшчэ з 1996 года гуляе ў выбары з усёй краінай. І кожны раз выйграе. Удаецца яму падмануць не толькі цэлы народ, але шмат каго і за межамі краіны. І на гэты раз застаецца толькі гадаць, колькі адсоткаў яму напішуць. 90 ці ўсе 100. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Дзякую вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!